Жаўнер, што атрымаў нажавое раненне ад рук мігранта на беларускай мяжы, памёр у ваенным медычным інстытуце ў Варшаве. Пра гэта паведаміла галоўнае камандаванне збройных сілаў Польшчы. Лекары змагаліся за жыццё жаўнера з 28 траўня. Тады польскі патруль выехаў стрымаць спробу прарыву мяжы групы з 50 мігрантаў. Гэта аб'ектыў, з вамі Юлія Лабанова, вітаю і сёння ў выданні. Забарона на выезд для сваіх работнікаў і працаўладкаванне на вакантныя месцы замежнікаў. Белпол атрымаў дакумент аб міграцыйнай палітыцы Беларусі. Привозятся трудовые мигранты на место граждан Беларуси, которые уезжают. Они не требуют больших, скажем так, зарплат. Упершыню выказаўся пра дазвол еўрапейскіх краінаў біць сваімі ракетамі па расійскіх ваенных аб'ектах і паабяцаў асіметрычны адказ Захаду. Што меў на ўвазе Путин? Ну, кому может Российская Федерация помочь? Теоретически это йеменские хуситы. Да, их могут оснастить какими-то противокорабельными ракетами, например, какими-то комплексами «Бастион». Беларускага рэжысёра Андрэя Гнёта ў Сербіі перавялі з турмы пад хатні арышт. Сербскі суд усё яшчэ думае, экстрадыраваць мяне ці не. Забіць мяне ці пакінуць у жывых. Забарона на выезд з краіны беларусаў і працаўладкаванне мігрантаў на месцы тых, хто ўжо з'ехаў. Айчынныя чыноўнікі плануюць запоўніць недахоп працоўных кадраў замежнікамі. Вынікае з закрытага дакументу, якім з нашым тэлеканалам падзялілася аб'яднанне былых сілавікоў Белпол. Што абяцаюць іншаземцам, на працоўную сілу з якіх краінаў разлік, даведалася Кацярына Гардзеева. Забараніць выезд і прыцягнуць да працы замежнікаў. Гэткім чынам плануюць кампенсаваць дэфіцыт працоўных кадраў, утвораны ў Беларусі. Гэта вынікае з закрытай пастановы МУС аб зацвярджэнні праграмы для рэалізацыі канцэпцыі міграцыйнай палітыкі, якою з намі падзяліўся Белпол. У нас полный бардак и разболтанность в кадрах. Надо сделать так, чтобы кадры их движения были под контролем. Паводле Белстату на 1 траўня 2024 года ў краіне не хапала 145 тысяч працаўнікоў. Кадравы голад адчуваюць амаль усе галіны. Больш за ўсё ў Беларусі не стае слесараў, кіроўцаў, дактароў, электраманцёраў, медычных сестёр и трактористов. После 2020 года начался огромный отток белорусов, в первую очередь по политическим причинам, и он продолжается до сих пор. И к этим причинам сейчас еще добавились и, скажем так, экономические факторы, потому что, скажем, соответствие зарплаты, точнее, и цены в стране не соответствуют. Каб пабароць працоўную нястачу, улады распрацавалі новую кадровую палітыку. Для выканання пастановы залучылі нават сілавікоў. Паводле дакументу ім даручана вывучыць неабходнасць увядзення абмежаванняў на выезд грамадзян у Рэспублікі Беларусь за мяжу, а таксама удасканаліць атрыманне дадзеных пра міграцыю насельніцтва. У них есть для этого так называемый силовой аппарат принуждения, то есть просто не давать возможности белорусам выезжать. И белорус, который не может покинуть территорию Республики Беларусь, он хочешь не хочешь, он будет как-то думать, куда ему трудоустроиться, потому что кушать надо, за квартиру платить надо. Таксама КДБ і МУС зоймуцца распрацоўваннем захадаў для залучэння ў краіну замежнай працоўнай сілы. Плануецца, што працоўным мігрантам спросцяць працэдуру атрымання сталага віду на побыт, прапануюць медстрахоўку і падбаюць пра іхнюю сацыяльную і культурную адаптацыю. Каб распавесці пра ўсе перавагі працы ў Беларусі, за мяжою зладзіць рэкламную кампанію. Са звестак Белполу асноўны піар разгарнецца ў краінах Сярэдняй Азіі. Мигранты, которые приезжают из таких стран, они, в принципе, будут получать в Беларуси больше, чем они могли бы зарабатывать у себя в стране. Плюс это достаточно неприхотливые люди. Естественно, здесь никто не говорит о квалификации, о качестве. То есть режиму Лукашенко сейчас не нужны умные люди, не нужны квалифицированные люди, им нужны просто рабочие руки для того, чтобы хоть как-то, но что-то производить. Тое, што праграма замяшчэння працаўнікоў ужо пачала працаваць, відаць у медычнай сферы. У больніцах ды паліклініках усё часцей можна заўважыць дактароў з іншаземнымі прозвішчамі. В Беларуси нету отдельного какого-то экзамена по знанию медицинского белорусского или медицинского русского языка.
но большинство людей, которые остаются работать в Беларуси, они учились в Беларуси. И опять-таки вопрос к системе образования. С каким знанием языка беларускага или рускага иностранец выпускаецца з беларускага вуза. Чакаецца, што захады сілавікоў у дачыненні кадравай палітыкі здзейсняць цягам 2024-2028 гадоў. Нягледзячы на аб'ёмістасць дакументу, ён складаецца ажно з 15 старонак, ніякіх планаў наконт вяртання працаздольных беларусаў на радзіму у іх няма. Кацярына Гардзеева, Белсат. Партызанамі высветліў асобу другога беларуса, падазраванага ў дыверсіях у Польшчы. Паводле ініцыятывы затрыманы былы баранавіцкі міліцыянт Андрэй Белы. Гэтую інфармацыю нашаму каналу пракаментаваў кіраўнік Байпол Александр Азараў. Нами был установлен второй белорус, задержанный АБУ Польши за попытку поджога торговых центров. Им является Андрей Белый, уроженец города Барановичи, ранее служил милиционером патрульно-постовой службы в Барановичах, уволен в связи с нарушением условий контракта. Як і іншы затрыманы беларус Сцяпан Касцючэнка, Белы раней браў удзел у вайне ва Ўкраіне. Ваявалі абодва ў батальёне «Тэрор». Паводле інфармацыі Байполу, Белага і Касцючэнку для падрыхтоўкі і правядзення дыверсіяў расійскія спецслужбы выкарыстоўвалі ў цёмную. На тэрыторыі Польшчы яны за грошы выконвалі крымінальныя замовы. Напрыканцы траўня польскае агенцтва ўнутранай бяспекі затрымала ў Варшаве 3 чалавек паводле падазрэння ў здзяйснення падпалаў на тэрыторыі краіны. Акрамя нарадзінцаў у Беларусі затрыманы адзін грамадзянін Польшчы, футбольны фанат клубу «Лег». Абвінавачаным пагражае пакаранне ажно да пажыццёвага пазбаўлення волі. Беларуса Андрэя Гнёта перавялі з цэнтральнай турмы Белграду пад хатні арышт. Пагроза экстрадыцыі ў Беларусь, дзе рэжысёры і журналісты пераследуюць паводле палітычных матываў, аднак застаецца. Улады Сербіі затрымалі Гнёта на запад рэжыму Лукашэнкі. Больш за 7 месяцаў ён правёў у поўнай ізаляцыі без доступа да належнай медычнай дапамогі. У Андрэя рэзка пагоршыўся стан здароўя, але гэта вязня не зламала. 7 страшных месяцаў і 6 доўгіх дзён я знаходзіўся ў цэнтральнай турме Белграда по палітычных матывах. І зараз? Не, я не на свабодзе. Адскія краты змянілі для мяне хатнім арыштам. Але гэта як рай. Я хачу выказаць вялікі чалавечы дзякуй усім тым, хто змагаўся за маё жыццё. Асабіста Пал Палыч Латушка, Юля Гарачая, увесь НАУ, дэмакратычныя штабы, актывісты, юрысты, простыя людзі і простыя прэзідэнты. Расія спрабуе намаляваць новыя чырвоныя лініі для захаду. Справа ў дазволе некаторых заходніх дзяржаваў выкарыстоўваюць сваю высокаэфектыўную зброю супраць вайсковых аб'ектаў ці скапленняў войск на тэрыторыі Расіі. Пуцін абяцае асіметрычны адказ з удзелам трэціх краін. Ці могуць задзейнічаць Беларусь? Уладзіслаў Корсак працягне. Будем іх уничтожать. Путін зноў спрабуе запалохаць заходнія краіны. З-за таго, што ключавыя саюзнікі Украіны далі ёй дазвол біць сваёй зброяй па вайсковых аб'ектах у России. Почему у нас нет права поставлять наше оружие такого же класса в те регионы мира, где будут наноситься удары по чувствительным объектам тех стран, которые делают это в отношении России? Рэагаваць краіна-агрэсар збіраецца пакуль менавіта на ўдары па яе тэрыторыі дальнабойнымі заходнімі ракетамі «Атакамс» і «Storm Shadow». Я думаю, што ён мае на ўвазе хусітаў, ён мае на ўвазе Іран, ён мае на ўвазе іншыя краіны. Магчыма, некаторыя афрыканскія, якія будуць там дзейнічаць супраць краінаў захаду. Агулам адказ Расіі на новыя для яе рэаліі вайны паводле Пуціна можа быць асіметрычным. Есть ли у Российской Федерации возможность поставить что-то в третью страну, свои дорогостоящие комплексы. То есть их нужно где-то забрать откуда-то. Они не резиновые, делать их долго, трудно, нудно. Постепенно Украина делает такую демилитаризацию Российской Федерации. Я пока рассматриваю больше как слабость и еще раз попытка запугать. Акрамя таго, Россия збіраецца ўдасканальваць свае сістэмы супрацьпаветранай абароны.
Паводле крыніцаў агентства Associated Press, украінская армія ўжо біла амерыканскімі ракетамі па тэрыторыі Расіі для абароны Харкаўскай вобласці, і удары гэтыя былі эфектыўныя. Мы понимаем, что ракеты «Атакамс» тоже долго не смогут быть каким-то ноу-хау, вот просто что-то. Рано или поздно они научатся их сбивать. Да, не все, но часть мы будем терять. Это вызовы для наших инженеров, для инженеров Lockheed Martin, General Dynamics, Boeing и так далее, которые должны быстро реагировать на эти угрозы. Наши эксперты допускают, что ў кантэксце падрыхтоўкі да так званага асіметрычнага адказу Расіі можна разглядаць і актыўныя, асабліва апошнія месяцы, перамовы Пуціна і Лукашэнкі, сустрэчы кіраўнікоў міністэрстваў абароны Беларусі і Расіі. Приятно, особенно в отношении военных. Паводле Байпол, на гэтых сустрэчах абмяркоўвалі ў тым ліку размяшчэнне на тэрыторыі Беларусі расійскай вайсковай часткі. Мяркуецца, што ў ёй будуць дыслакаваныя да 5000 расійскіх вайскоўцаў з цяжкой вайсковай тэхнікай пад выглядам забеспячэння аховы тактычнай ядравай зброі. Росія використовує Беларусь як плацдарм для ціску на іншыя краіны Еўропы, таму што яна можа выкарыстаць яе для правакацыйнага ўдару па іншых еўрапейскіх краінах. Могуць нават апранутыя ў беларускую форму вайскоўцы атакаваць літоўцаў ці палякаў. У Беларусі ўжо ёсць ракеты «Іскандер», ёсць «Полонез». Што такога Пуцін можа паставіць у Беларусь, каб хтосьці на захадзе спужаўся і забараніў Украіне выкарыстоўваць зброю амерыканскай ці заходняй вытворчасці па тэрыторыі Расіі. Я сабе гэтага не уяўляю. Пакуль што мне здаецца, што гэта такая пуставатая заява, каб напужаць. Красамоўная рэакцыя на шантаж Пуціна могуць служыць словы канцлера Нямецчыны Оляфа Шольца. Ён заявіў, што ў адпаведнасці з міжнародным правам Украіна мае права абараняцца ад нападаў. У тым ліку тых, што адбываюцца ў Харкаўскай вобласці і якія ажыццяўляюцца з пазіцыяў у расійскіх памежных рэгіёнах. Уладзіслаў Корсак, Белсат. Украіна не здаецца, і мы не здамося, заявіў прэзідэнт ЗША на ўрачыстасцях, прысвечаных 80годдзю высадкі заходніх саюзнікаў у Нармандыі. Ён паабяцаў падтрымліваць Украіну, а таксама заклікаў заходніх лідараў аб'яднацца перад выклікамі, якія кідаюць аўтарытарныя рэжымы. На сувязі са студыяй з Нармандыі наш корэспандэнт Александр Папко. Саша, вітаю, і табе слова. Вітаю, Юля, вітаю, шановныя сябры. За маёй спіною знаходзіцца сапраўды Омаха-Біч. Гэта пляж, 8-кіламетровы пляж на паўночным узбярэжжы Францыі. Менавіта тут, вось за маёй спіной, 80 гадоў таму на досведку высадзіліся 40 000 брытанскіх і амерыканскіх жаўнераў, каб стварыць адзін з 4 першых плацдармаў для вызвалення Францыі ад нацыстаў. До канца дня сапраўды гэты пляж быў заняты, але свае жыцці на ім паклалі 2500 вайскоўцаў і яшчэ ў некалькі разоў больш былі паранены. І вось каб адзначыць гэты дзень, сёння ля Омаха-Біч, магчыма, вы бачыце, на гарызонце стаіць вялікі 200-метровы французскі дэсантны карабель «Містраль». Каля яго таксама знаходзіцца амерыканскі дэсантны карабель «Оук-Хилл» і караблі з Нарвегіі, Канады ды Польшчы. На цырымоніі, якая завершылася літаральна некалькі хвілінаў таму, прысутнічалі 200 апошніх удзельнікаў высадкі ў Нармандыі. Гэта людзі, якім ужо каля 100 гадоў, і іх стоячы і апладысментамі віншавалі не толькі 2000 гледачоў, але і прэзідэнты 20 дзяржаваў. Вы пакінулі ўсё, перасеклі мора і высадзіліся на ўзбярэжжы Францыі 80 гадоў таму. Вы пакінулі ўсё і рызыкавалі дзеля нашай незалежнасці і нашай свабоды. Гэта мы не забудзем. Дзякуй. Гэтыя месцы, як і гэтая цырымонія, кажуць пра наш абавязак перад тымі, хто загінуў, і тымі, хто выжыў. Стоячы віталі не толькі ветэранаў другой сусветнай, але і прэзідэнта Украіны Владзіміра Зеленскага з жонкай. Ён прыехаў сюды на цырымонію і мэты свайго ўдзелу патлумачыў у сваёй сацыяльнай сетцы X.
Гэтая імпрэза нагадвае аб смеласці і рашучасці, праяўленых дзеля свабоды і дэмакратыі. Саюзнікі абаранілі свабоду Еўропы тады. Украінцы абараняюць свабоду Еўропы цяпер. Адзінства перамагло тады, сапраўднае адзінства здольнае перамагчы цяпер. Украінскі прэзідэнт прыехаў сюды не для таго, і не столькі для таго, каб удзельнічаць ва ўрачыстай цырымоніі, а каб правесці перамовы, якія датычаць пашырэння ваеннай дапамогі Украіне. Сёння і заўтра ён падпіша з прэзідэнтам Францыі 2 дакументы, якія дадуць Украіне магчымасць атрымаць 650 мільёнаў еўра. Гэтыя грошы пойдуць на аднаўленне украінскіх электрастанцыяў, разбураных расійскімі паветранымі ударамі. Таксама заўтра прэзідэнт Украіны сустрэнецца з міністрам абароны Францыі Себастьяном Лекорню, і разам яны наведаюць пад Парыжам завод, дзе вырабляюць артылерыйскія снарады. Мы не пакінем Украіну, пра гэта казаў не толькі прэзідэнт Францыі Эммануэль Макрон, але і прэзідэнт Злучаных Штатаў Джо Байден. Ён заклікаў заходнія дзяржавы аб'яднацца, каб супрацьстаяць пагрозам, якія ствараюць аўтарытарныя рэжымы, у прыватнасці расійская агрэсія супраць Украіны. Агрэсія і прагнасць, жаданне дамінаваць і кантраляваць, мяняць межы гвалтам, барацьба паміж дыктатурай і свабодай бясконцая. Тут, у Еўропе, мы бачым адзін яскравы прыклад. Украіна была захопленая тыранам, але яна змагаецца з незвычайнай мужнасцю. Мы не схілімся, мы не забудзем, гісторыя кажа нам, што свабода не бясплатная. І со своими коллегами з Украины и Франции президент, со своими коллегами со Соединенных Штатов и Франции президент Украины сустрэнецца літаральна праз тыдзень на саммите Великой Сямёркі, які пройдзе у Італіі. Прэс-службы і сусветныя інфармацыйныя агентствы ўжо кажуць, што адной з тэмаў перамоваў будзе, як направіць на карысць Украіны доходы ад расійскай замарожанай уласнасці. Яе кошт на еўрапейскім кантыненце ацэньваюць у 300 мільёнаў еўраў. Студыя. Дзякуй вялікі. Александр Папко, корэспандэнт Белсату, быў на сувязі са студыяй з Нармандыі. Больш шырока выкарыстоўваць універсальную юрысдыкцыю супраць вінаватых у парушэннях правоў чалавека ў Беларусі. Гэта адна з рэкамендацыяў Анаіс Марэн да міжнароднай супольнасці. Больш пра высновы спецдакладчыцы ААН па Беларусі ў матэрыяле Ірыны Дарафічук. Дзень народзінаў за кратамі чацвёрты раз сустракае палітвязень Дзяніс Івашын. Журналісту, які адбывае пакаранне ў жодзінскай турме, споўнілася 45 гадоў. Асудзілі нашага калегу на 13 гадоў і 1 месяц за нібытая здраду дзяржаве і незаконны збор і распаўсюд звестак аб прыватным жыцці. Даволі даўно мы насамрэч атрымлівалі ад яго апошнія лісты. Это было 20 траўня, і вось з таго часу ніводнага ліста, ніводнай паштоўкі. Мы вельмі хвалюемся, таму што гэта зусім не падобна на Дзяніса. Паводле праваабарончага цэнтру «Вясна» ў нашай краіне палітзняволенымі прызнаныя 1400 асобаў. Сітуацыя ў Беларусі працягвае пагаршацца на фоне таго, што краіна ўвайшла ў новы выбарчы цыкл, паведамляе адмысловая спавяшчальніца аб сітуацыі ў Беларусі Анаіс Марэн. Справаздача аб сітуацыі з правамі чалавека за перыяд з красавіка мінулага года да сакавіка цяперашняга гэтым разам фокусуецца на агульных тэндэнцыях. Дакладчыца кажа такімі больш шырокімі мазкамі, распавядае пра крызіс, у якім грамадская супольнасць беларуская знаходзіцца. Мінулы даклад і пазамінулы яны больш былі сканцэнтраваны на таких конкретных парушений правоў чалавека. У сёлетняй справаздачы асвятляецца, як беларусаў рэпрэсуюць унутры краіны і за яе межамі. Між іншага, спавяшчальніца надае ўвагу праву на свабоду асацыяцыю і паказвае мэтанакіраванае знішчэнне незалежных арганізацыяў. Урад Беларусі выгадоўвае уласную грамадзянскую супольнасць, фінансуючы лаяльныя арганізацыі грамадзянскай супольнасці, прасоўваючы іх вобраз у кантраляваных дзяржавою медыях і павялічваючы колькасць іх чальцоў. Незалежныя арганізацыі грамадзянскай супольнасці, наадварот, робяцца нябачнымі ў публічнай сферы, а іх чальцы сутыкаюцца з рознымі формамі пераследу.
Яшчэ адзін істотны аспект справаздачы асабліва жорсткае абыходжанне з палітычнымі зняволенымі, незалежнае або несвоечасовае медычнае абслугоўванне. Адмысловая спавяшчальніца атрымала шматлікія паведамленні пра адмову ў надаванні адэкватнай медычнай дапамогі і догляду ў турмах і папраўчых калоніях, у тым ліку ў выпадку небяспечных для жыцця і невылечных захворваннях, а таксама пра недастатковую ўвагу да асабістай уразлівасці зняволеных, напрыклад, сталага веку. Але справаздача Анаіс Марэн не адлюстроўвае рэчаіснасці, мяркуе Вячаслаў Сіўчык. І не толькі таму, што інфармацыя з Беларусі паступае ўсё менш. Ті підходи, які є сьогодні у правооборонців і у так званих демократичних силах, так, вони не вписуються в реалії террора і репресій, які є в Білорусі. Сярод 1,5 рэкамендацыяў ураду Беларусі пачаць расследаванне ўсіх выпадкаў смерці ў зняволенні, спыніць жорсткае абыходжанне з вязнямі і расследаваць падобныя выпадкі. Неабходна, на думку Анаіс Марэн, таксама адмяніць шэраг законаў і указаў, датычных палітычна матываванага пераследу і ціску на палітычных вязняў. Ірына Дарафейчук, Белсат. Літва змякчыла забарону на ўвоз прадуктаў з Беларусі. Дазволілі ўвозіць ежу і тавары для асабістага карыстання, неабходныя на час паездкі. Упакоўка мае быць адкрытая. Не распаўсюджваецца забарона таксама на тавары, якія перавозяцца транзітам. Пры гэтым літоўскія мытнікі падкрэсліваюць, што для мясных і малочных прадуктаў дзейнічаюць выключэнні, усталяваныя дзяржаўнай харчова-ветэрынарнай службай. Забарона імпарту харчовых тавараў з Беларусі і Расіі ў Літву набыла моц 3 чэрвеня. На мяжы прымушалі выкідаць прадукты, у тым ліку з сабойкі і ваду, а таксама тавары з д'юті-фрі.